Януш Радзівіл, вялікі гетман літоўскі, Януш здраднік, як казалі пра яго ў свой час палякі, баяр, палітык і патрыёт. Багуслаў Радзівіл, харунжы і канюшы вялікі літоўскі, дзівак, які не насіў жупан і дэлію, быў незразумелы шмат каму, нават сучаснікаў. Як гэтыя кузены, а яны сапраўды стрыечныя браты, звязаныя з нашай тэмай скандынаўскага следу ў нашай гісторыі. Зараз даведаемся. Вітаначкі на канале Гродна 1127. Мяне завуць Васіль Калач, і ў гэтым відэа мы працягваем серыю праграм пра нашыя стасункі з паўночнымі суседзямі. Ці глядзелі вы, сябры, фільм Ежи Гофмана «Потоп» па матывах романа Генрика Сенкевича? Первый же день начали с выстрелов и распутства. В первый же день. Стыд и срам. Я думала, на войне люди одичали. Они просто негодяи. Раю паглядзець. Цікава зроблена для 1974 года. Хаця на сённяшняе вока, канешне, троху наіўна і без спецэфектаў. «Потоп» так называлі вайну Рэчы Паспалітай двух народаў са Швецыяй 1655-60 гадоў. Самая сярэдзіна 17 стагоддзя. Яшчэ няскончаная вайна з казакамі Богдана Хмельніцкага, краіна ў крызісе, і тут пачалося. Спачатку так званая невядомая вайна 1654-67 гадоў. Мы пра яе ўжо узгадвалі. Гэта крывавая навала маскавітаў, якая ў выніку не проста абяскровіла, а амаль знішчыла. Трошачку не хапіла Вялікае княства Літоўскае. А потым і так званы потоп, шведская інтэрвенцыя. Што немалаважна для нашай сённяшняй гістарычнай вандроўкі, шведы матывавалі сваю інтэрвенцыю дапамогай супраць маскавітаў. Што, канешне, не ёсць праўдай ад пачатку да канца. Швецыя на той момант дзяржава войска, кармілася з войнаў, здабыча, найміты. Цяпер гэта назвалі бы палітыкай агрэсіўнай хунты ваеннай дыктатуры. А тут такі кавалак. Аграменная дзяржава-сусед, знясіленая унутранай крывавай баней казацкімі войнамі і знешнім агрэсарам. І ёсць яшчэ нагода разабрацца канчаткова, хто каму чаго вінен у дынастычных гульнях. Памятаеце серыю пра шведскую дынастыю Вазаў на троне Рэчы Паспалітай? А давайте зазірнем троху ўнутр нашай дзяржавы, ВКЛ. Трэба разумець, што казацкая вайна – гэта не дзесьці там далёка, гэта тут і побач. Рэйды казацкіх палкоў і атрадаў дасягалі амаль да Менску. А гэта не пагулянка, гэта рабунак і смерці. Пры гэтым маскоўская выведка не спала, і маскавіты вельмі ўдала для сябе разлічылі час уварвання. Захопленыя самыя буйныя і квітнеючыя гарады ВКЛ – Полацак, Магілёў, Менск, Горадня і нават сталіца ВКЛ – Вільня, рэзаніна і кроў. Генацыд і попел. Карона польская не дапамагала вялікаму княству. Сваіх бедаў хапае, толькі круціся, шведы вось увайшлі. Тут акурат і становяцца суперзаўважнымі нашыя сённяшнія героі, радзівілы, Януш і Багуслаў, і іх заўчасны, але амбітны праект аб незалежнасці вялікага княства літоўскага. Што важна знаць, шмат хто з радзівілаў ужо ад 16 стагоддзя кальвіністы. На тле рэлігійнай талерантнасці часоў Жыгімонта Аўгуста і Стэфана Баторыя гэта было неблага. Баланс гэткі палітычны паміж праваслаўнымі групоўкамі і каталіцкімі. На тле контррэфармацыі, запушчанай Жыгімонтам III Вазай і падхопленай каталіцкай большасцю ў кароне, пазіцыя праваслаўных і пратэстанцкіх элітаў, якіх у ВКЛ было вельмі шмат, стала незайздроснай. Палітычная вага ва ўсіх рашэннях на соймах на дзяржаўным узроўні перайшла да кароны польскай. Зразумела, тое не магло задаволіць эліты ВКЛ. І маем на ўвазе, што паралельна ідзе бесперарыўная вайна. На канкрэтныя дзеянні вырашыліся радзівілы. Януш Радзівіл, бяржанска-дубінкаўскай лініі роду радзівілаў, сын Крыштапа Радзівіла, гетмана вялікага літоўскага і Ганны з Кішкаў, сам вялікі гетман літоўскі. Адукаваны рашучы ваяр і палітык. На тле маскоўскага крывавага потопу паспрабаваў так аддзяліць ВКЛ ад кароны. З гэтай ідэяй яму дапамог яго кузен Багуслаў Радзівіл. Багуслаў быў не проста сваяком, а таксама ўплывовым палітыкам і неблагім вайсковым арганізатарам.
выдзяляўся тым, што насіў заходнееўрапейскі строй і наогул не падзяляў ідэі зухаватага сарматызму ані ў побыце, ані ў палітыцы. Януш і Багуслаў вырашылі разарваць федэратыўныя стасункі з каронай, расцаніўшы перапоны ў вайсковай дапамозе для вызвалення ад маскоўскай навалы здрадай кароны і асабіста караля вялікага князя літоўскага Яна II Казіміра з дынастыі Вазаў. Радзівілы скарысталіся той фармальнасцю, пра якую я казаў троху раней, фармальнай нагодай увахода шведскага войска. У мястэчку Кейданы 17 жніўня 1655 году склалі унію паміж вялікім княствам літоўскім і Швецыяй, на чым палягаў той саюз. Януш Радзівіл стаў разглядаць магчымасць пераходу вялікага княства літоўскага пад шведскі пратэктарат з прызнаннем шведскага караля Карла X Густава вялікім літоўскім князем. Калі шведскія войскі былі ўжо ў Жамойце і занялі Коўна. Перамовы са шведскім генералам Магнусам де Лагардзі набіралі абароты, і на іх канчатковы вынік істотна паўплывалі навіны з кароны. Узяццё Варшавы шведамі, капітуляцыя Кракава пасля кароткай аблогі, уцёкі караля Яна II Казіміра ў Сілезію і масавы пераход шляхты і рэшткаў войска на бок Карла X Густава. 5 жніўня 1655 года пасол Габрыэль Любянецкі прывёз у Рыгу мемарандум, згодна з якім Радзівіл пагадзіўся з прапановай Карла X Густава прыняць ВКЛ пад уладу і прапанаваў яму і яго пераемнікам тытул вялікага князя. 17 жніўня Януш Радзівіл падпісаў Кейданскую дэкларацыю, перадаўшы вялікае княства літоўскае пад абарону Швецыі. 20 кастрычніка 1655 года ў Кейданах быў падпісаны першы акт уніі, публічная дэкларацыя ВКЛ да міжнароднай супольнасці. Падпісалі яе каля 1060 шляхціцаў. Шведскі кароль Карл X прызнаваўся вялікім князем літоўскім. Усе папярэднія уніі з Польшчай скасоўваліся. Урачыстае падпісанне сімвалічна адбылося ў будынку літаранскага збору. Пагадненне так і не ўступіла ў сілу. Яго галоўны прыхільнік і ініцыятар Януш Радзівіл памёр праз 2 месяцы пасля падпісання 31 снежня ў Тыкоцінскім замку, які тады быў абложаны войскамі вернымі Яну II Казіміру. Неўзабаве замак быў узяты Паўлам Янам Сапегай, які адразу ж замяніў Януша Радзівіла на пасадзе вялікага гетмана літоўскага. Багуслаў Радзівіл быў вымушаны да эміграцыі ў Бранденбург, дзе ўзначальваў войска на тэрыторыі Прусіі. Аднак праз год вярнуўся на бок Рэчы Паспалітай і ваяваў ужо супраць Швецыі ў Курляндыі. Чаму ў яго атрымалася? Туман вайны. Патоп шведскі пераўтварыўся ў кароне ў сапраўдную грамадзянскую вайну ўсіх з усімі і ўсіх разам з тымі самымі шведамі. Дык, а навошта ўсё гэта было з боку Радзівілаў? А ўсё вельмі проста. Палітычны разлік Януша і Багуслава быў на тым, што ваяўнічай Швецыі, пакуль яна занятая спрэчкамі з Польшчай, зусім не да ўнутранай палітыкі ВКЛ. Пратэстанты-шведы, яны больш рацыянальныя да сваіх саюзнікаў. З часам угоды Кейданскай уніі могуць быць перагледжаны. Да таго ж, тагачасная Швецыя – гэта моц, якая можа стрымаць страшэнную пагрозу з усходу. Змрочныя візіянеры, стрыечныя браты разумелі, што Масква не спыніцца і будзе расці, і апетыты яе будуць расці. А шляхта, бадаючаяся на соймах за свае залатыя вольнасці са сваім паспалітым рушаннем, не вартая і 10-й долі рэгулярнага войска. Сойм не фінансуе арміі, і без саюзніка параза непазбежная, што і сталася канчаткова плюс-мінус праз 100 год пасля смерці нашых сённяшніх герояў. Парадокс Януша і Багуслава Радзівілаў не знайшоў канчатковага вырашэння дагэтуль. Шмат хто лічыў і лічыць іх здраднікамі. Шмат хто лічыць іх халоднымі гульцамі палітычнага поля 17 стагоддзя, дбаючых толькі пра свае добры. Некаторыя лічаць іх палітыкамі-візіянерамі і патрыётамі вялікага княства. А як лічыце вы? Пішыце пад гэтым відэа. Я лічу Януша і Багуслава ўсё ж патрыётамі. Першы, пераўзмагаючы усе нягоды, бараніў Рэч Паспалітую. Усё жыццё. Супраціўляўся пераўзыходзячым сілам ворага у невядомай вайне, без грошаў ад дзяржавы, без вайсковай дапамогі ад кароны і бачыў,
такі расклад вядзе ў прошу. Багуслаў жа неверагодна адукаваны, знаёмец паэта і фантаста Сірано де Бержерака і, дарэчы, таксама знаёмец асабістага ворага таго Сірано де Бержерака, Шарля де Баца де Кастальмора Д'Артаньяна, таго самага. Багуслаў Радзівіл яшчэ да патопу выбіваў для гарадоў ВКЛ магдыбургскае права, фундаваў навучальныя установы і спрычыніўся нават да распрацоўкі праекту адбудовы Менскай ратушы пасля пажару 1640 года. Ваяваў, а праект паступовай незалежнасці, няхай спантанны і недапрацаваны і на той момант спрэчны, выклікае павагу. Калі я памыляюся, папраўце мяне, паспрачаемся там, у каментарах. Ну і, канешне, не забудзьцеся падпісацца на наш канал, паставіць падабайку і абмеркаваць нашу сённяшнюю тэму. Да сустрэчы!